Усім прывітанне ў чарговы раз. З вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і падводзіць пэўныя вынікі году. Зараз мы падводзіць вынікі году будзем з нашай даўняй сяброўкай Еўрарадыё Алінай Нагорнай, аўтаркай кнігі «Мова 404». Добрый дзень, Аліна. Прывітанне. Слухай, я вот перад эфірам задумаўся, і ў мяне такое ўражанне, што мы з табой увогуле сёлета вот у гэтым 2021 годзе не сустракаліся, хаця апошнім гэтым годзе было столькі падзей, усё так пераблыталася, што я магу і памыляцца. Ну, мы сустракаліся адзін раз толькі ў эфіры, калі мы абвесцілі збор сродкаў на кніжку «Мова 404». Дарэчы, мы яе выдалі, вось яна. Ну вось я іх хацеў сказаць, што раз мы абвяшчалі збор сродкаў, ну то павінна было спрацаваць. Як бачым, спрацавала. Ну і ўвогуле, ці задаволеная ты кнігай, прынамсі? Так, я задаволеная вельмі кампаніяй, таму што людзі класна паўдзельнічалі, і сапраўды мы сабралі сродкі хутчэй, чым планавалі, і кніжка атрымалася, і я яшчэ вельмі задаволеная тым, што пра кніжку шмат хто напісаў, і людзі даведаліся пра такую праблему, як дыскрымінацыя людзей у Беларусі, якія размаўляюць па-беларуску. Гэта была мэта кніжкі. А ввогуле, калі, скажем так, вось у гэтым кірунку падводзіць вынікі адыходзячага года, скажы, калі ласка, вось усё тое, што адбываецца ў Беларусі, зараз пералічваць просто не будзем, таму што усе нашыя гледачы, слухачы, я думаю, што людзі не з Марса і не з Венеры, яны выдатна ўсё бачаць і разумеюць. Так вось усе гэтыя падзеі, як яны адбіліся на матчынай мове, на сферы яе ўжывання, на шырыні яе ўжывання, ввогуле на беларускамоўнасці, на беларускасці? Ну, тут цікавая рэч адбываецца, таму што з аднаго боку стала больш людзей, якія такую сваю выказваюць прыхільнасць да беларускай мовы і хочуць там пачаць размаўляць, цікавіцца нейкімі там онлайн курсамі, глядзяць там TikTok, дзе тлумачаць правілы беларускай мовы і так далей. Але справа ў тым, што гэта цікавасць беларусаў да роднай мовы, яна ніяк па сутнасці не паўплывала на дыскрымінацыю. Таму што як раней не было магчыма атрымаць у любой установе там дамову па-беларуску, так і зараз немагчыма. Як раней не было ніводнага вуза, дзе па-беларуску размаўляюць і навучаюць, так і зараз няма. Па сутнасці на агульную дыскрымінацыю гэта не моцна ўплывае. І зараз, вось калі я размаўляю па-беларуску з незнаёмымі людзьмі, раней я чула нешта такое, типа «разговаривай на человеческом языке», а зараз я чую там «ой, у тебя такая класная беларуская мова». Па сутнасці дыскрымінацыя і тое, але другое, вядома, прыемнее. Падвойныя стандарты. Ну так, тому што пра рускую мову, мне ж ніхто не скажець у Беларусі, калі я буду па-руску размаўляць, якая класная руская мова. Я раней размаўляла па-руску і ніколі з такімі сутыкалася. А вось з беларускай мовай я ўвесь час з такім сутыкаюся, просто паўсюль. І ў пісьмовай гутарцы, і ў вуснай, там дзесьці ў краме, у таксоўцы і гэтак далей. Але, лепш ужо так, чым было раней. І спадзяюся, што вось гэтая прыхільнасць людзей да беларускай мовы прывядзе да таго, што людзі пачнуць не толькі па-беларуску размаўляць, а яшчэ і абараняць сваё права. Гэта рабіць, каб ім было гэта зручна рабіць і камфортна. Слухайте, вам не догодишь. То вам говорили, говорите на человеческом языке, вы былі незадаволеныя. Зараз кажуць, якая у вас выдатная і прыгожая беларуская мова, і вы таксама нешта носам круціце. Всё, не дзякуй Богу. Гэта дыскрымінацыя. І я хочу, каб беларуская мова ў Беларусі нікога не здзіўляла. Ну да, я в прынцыпе жарт жартам, но сапраўды можна і так гэта паставіцца. Я в прынцыпе, задаючы гэтае пытанне папярэдняе, меў на ўвазе іншае. Ўсё ж такі на фоне гэтых рэпрэсій, на фоне прызнання нацыянальнай сімволікі экстрэмісцкай, на фоне таго, што за там стужачкі, сцяжочкі і ўсё астатняе крымінальная адказнасць, мова, яна трапіла пад гэты пераслед, ці стала для пэўнай часткі беларускага грамадства
не ведаю, ці можна іх часткай беларускага грамадства называць, але тым не менш сітуацыя, калі ты размаўляеш на беларускай мове, гэта фактычна азначае, што ты вораг, там апозіцыянер, нелаяльна ставішся да таго, хто лічыць сябе уладай, ну і ўвогуле вось-вось пачнеш размахиваць рукамі і ударацца аб бацінак міліцыянера. Ну, тут сустракаюцца розныя выпадкі. Напрыклад, ёсць і такі выпадак, што вы сказалі, што так, размова па-беларуску яна прыцягвае ўвагу, і былі гісторыі затрыманняў за беларускую мову. Там затрымалі, напрыклад, хлопцы, які па-беларуску спяваў, затрымалі цэлых 30 слухачоў курсаў мовы на нова у Ваўкавыску. Такое здаралася. Здараліся нават у кнігі ёсць гісторыі, у маёй кнігі «Мова 404», як збівалі за беларускую мову менавіта ў гэтым годзе. Але, напрыклад, гэта не ўплывае на звароты, таму што як раней 99% адказаў былі кепскія, так і зараз. І як раней, калі пачаць абскарджваць гэтыя кепскія адказы, можна атрымаць станоўчы вынік, так і зараз можна. Таму вось цікава, што гэта паўплывала на некую вусную камунікацыю, а на пісьмовую, вось прававую сферу гэта не паўплывала сітуацыя ніяк. Такім чынам, ці можна сказаць, што ну па-ранейшаму вы разам са Случыкам былі апошнім часам вось такія самыя актыўныя сярод людзей, якія дабіваліся, дамагаліся ад дзяржаўных установаў, каб яны ну нейкім чынам ўсё ж такі пераходзілі ў пэўных сферах на беларускую мову, каб сайты іх былі па-беларуску, у тым ліку, каб нейкія свае дакументацыю сваю рабілі па-беларуску, бланк быў па-беларуску, ну і гэтак далей, гэтак далей. Вот сітуацыя змянілася ў тым сэнсе, што калі раней ну вы слалі і слалі сабе спакойна, а зараз прыслалі а вам у адказ нарад міліцыі же шо-то тут яны вот тут сваю эту апозіцыйную беларускую мову патрабуюць. Сітуацыя ў прававой сферы менавіта на гэты конт, як ні дзіўна, яна ніяк не змянілася. І за гэты год у нас таксама ёсць поспехі. Я вось сёння планую, напэўна, рабіць гэты пост пра вынікі году. Я ўжо паглядзела, што вось у гэтым годзе, напрыклад, мы зрабілі так, што ў пачатку 2022 года з'явіцца страхавое пасведчанне па-беларуску. З'явіліся, напрыклад, абвесткі ў цягніках на чыгуначных станцыях і вакзалах па-беларуску. Ну, вось вусныя гэтыя абвесткі. Шмат дзе зноўку з'явіліся квіткі па-беларуску, там у Слуцку, у Полацку, у Віцебску у гэтым годзе. Насамрэч, вось, напрыклад, калі казаць, вось мы недавно абвесцілі кампанію «Емова», там таксама ёсць свае поспехі, і ёсць поспехі, звязаныя з дзяржаўнымі структурамі. Напрыклад, Віцебскі аблвыканкам дадаў беларускую мову на свой сайт. І тое ж самае зараз будуць рабіць брэсцкі аблвыканкам. Брэсцкі аблвыканкам гэта не толькі горад Брэст, а там яшчэ размешчаны старонкі сайтаў усіх гарадоў, якія знаходзяцца ў Брэсцкай вобласці. Таму звароты варта пісаць і ў гэты час, таму што гэта працуе па-ранейшаму. Галоўнае не спыняцца на адным адказе, што мы нічога не будзем рабіць у нас лапкі, і працягваць абскарджваць, і тады вынік будзе. Не верыць, што лапкі все-таки, а можа так оно і ёсць, можа у беларускіх чыноўнікаў ва ўсіх лапкі і вот ну і можа быць нейкая там сківіца не так пабудавана, що з беларускай мовай цяжкасці. Насамрэч, па-беларуску на вусную мову чыноўнікі таксама вельмі добра пераходзяць, калі ім нагадаць пра тое, што патрабаванне да дзяржаўнай службы гэта валоданне дзяржаўнай мовай, і сказаць, што вы можете напісаць скаргу ці заўвагу, кнігу заўвагі прапановаў, адразу беларуская мова з'яўляецца, і ў большасці выпадкаў яна такая някепская нават. А не было такого, что я на вас тут зараз скаргу напишу за там адмовы адказваць на беларускай мове ці яшчэ что-нибудь, а чуеце у адказ, а я на вас час міліцыю вызову? Такое было один раз, і гэта было яшчэ до 2020 года, але там асаблівасці чалавека больш. Ну, гэта выключэнне, а не правіла. Насамрэч, ну, просто калі ведаць свае правы, то гэта насамрэч вельмі класная зброя, калі ты ведаеш свае правы, і гэта працуе. Аліна, яшчэ один вот момант все ж таки цікавы. Насамрэч, оказывается так нечакана, что калі патрабаваць
то ёсць на беларускай мове магчымасць і пасведчанне кіроўцы рабіць у даішнікаў, ёсць магчымасць і там нейкія у пашпартным стале рабіць нейкія там пазнакі по-беларуску. Яны не робяцца, а вот людзі не пытаюцца, ці іх няма у прынцыпе, і трэба дамагацца, каб яны былі гэтыя там бланкі, там корачкі і ўсё астатняе. Вот як сітуацыя з гэтым больш? Напрыклад, страхавое пасведчанне, страховку на машыну можна па-беларуску атрымаць ужо, здаецца, адказ быў, што можна. Напрыклад, розныя дамовы заўжды можна настойваць на гэтым праве. У нас две дзяржаўныя мовы, і грамадзянін заўжды абірае. Грамадзянін слабы бок, і ён заўжды абірае, якая мова. Гэта не дзяржава вырашае, а чалавек. Напрыклад, дамовы з ЖКГ, з энергазбытам мы патрацілі з ігорам 7,5 месяцаў на тое, каб яны з'явіліся па-беларуску па ўсёй Беларусі. І зараз дастаткова проста папрасіць, каб яна была па-беларуску. Але, канешне, гэта сітуацыя ненармальная, насамрэч, таму што і на пазмоўчванні там павінна быць, і наадварот павінны прапанаваць. Супрацоўнік павінен вам прапанаваць, на якой мове вам будзе зручна. Тым больш, калі супрацоўнік бачыць, што вы размаўляеце па-беларуску, то вядома, што вам зручна будзе па-беларуску і аформіць. І насамрэч так, сапраўды, любых бланкаў мы можам па законе запаўняць па-беларуску рускамоўны бланк, але калі мы хочам, каб бланк быў па-беларуску, то трэба проста настойваць, пісаць, абавязкова настойваць не вусна, абавязкова пісаць нейкія звароты і скаргі, таму што калі настойваць вусна, гэта нідзе не зафіксавана, і ніхто не будзе, хутчэй за ўсё, у 99,9% выпадкаў нічога рабіць па вашай вуснай заўвагі. Што ўсё ж таки вот трэба, я не ведаю, змяніць беларусам, каб яны пачалі нейкім чынам дамагацца сваіх прамоў? Ці можа гэта закладзена ў нас у менталітэце, недзе там у падкорцы так глыбока, што мы ж такія памяркоўныя, мы ж такія неканфліктныя, мы ж там вот можна тут і далей працягваць, і поэтому сказалі не май, вот мы, не май, мы ж тут памяркоўныя. Ці як себе? Вот што змяніць трэба нам у саміх сабе нешта? Просто, ведаеце, калі 3 стагоддзі запар лупіць беларусу па галаве і казаць «размаўляй па-руску», то ён размаўляе па-руску у любым выпадку. І таму трэба проста неяк прыйсці да таго, што мова — гэта не проста сродак камунікацыі. Гэта важнае пытанне, культурнае важнае пытанне, нават палітычнае важнае пытанне. Просто трэба гэта неяк усвядоміць. Трэба магчыма, з боку такіх людзей, як мы, там, з розных ініцыятываў рабіць некую прадукцыю, якая бы тлумачыла, што такое для беларусаў беларуская мова, чаму яна важная. І плюс людзям увогуле трэба больш абараняць свае правы, любыя правы. Напрыклад, там выйшаў на вуліцу, пабачыў, там дарога кепская, там падвеска ламаецца кожны раз, напішы скаргу, напішы зварот, каб гэту дарогу адрамантавалі. Трэба проста усвядоміць, магчыма, такі момант, што усе гэтыя дарогі і увогуле, яны рамантуюцца за кошт наших падаткаў. І калі мы не будзем пісаць звароты, дзесьці патрабаваць беларускую мову або нармальную роўную дарогу, то нашыя падаткі будуць выдаткоўвацца не на нашыя патрэбы, а на патрэбы, магчыма, нам не вельмі патрэбныя і нават, магчыма, для нас шкодныя. Таму трэба проста гэта зразумець. Ведаеш, Аліна, я табе зараз скажу, можа быць, такую рэч, якая там падасца не вельмі прыемнай для беларусаў, прычым нават для прыхільнікаў беларускай мовы і беларускасці, а пачынаць трэба з сябе. Я патлумачу, што я маю на ўвазе. Вось мы зараз у сябе на Еўрарадыё, на YouTube-канале нашым змянілі крыху падыход да падачы нашага і прасоўвання нашага контента. І раптам шмат людзей пачалі абурацца, чаму гэта ў вас загалоўкі, атрымліваецца, назвы праграмы, пачалі быць на рускай мове. Як это так? Што з вамі здарылася? Нягледзячы на тое, што мы-то пішам і па-беларуску, і па-руску, але сітуацыя-то ў тым, што на якой мове у чалавека стаяць налады інтэрфейса, на такой мове яму і паказваецца. Калі ў цябе інтэрфейс адразу наладжаны пад расійскую мову, то табе пакажуць расійскую версію загалоўка нашага стрыма.
калі по-беларуску, то беларускую версію. І вельмі шмат людзей аказалася, што маюць рускамоўныя налады свайго інтэрфейса. І от здавалася б, ну калі ты за беларускую мову, так зрабі ты налады беларускія ў сябе. Ну так, сапраўды. І я шмат сустракаю, калі людзі пішуць там паведамленні, каментары, і я бачу, што у кароткага няма і з англійскай мовы. І гэта ж нават незручна. Можна просто паставіць беларускую раскладку і зручна пісаць, а не весь час там пераключальнікі пераключаць. Але чамусьці вось, ну, не ведаю. Але сапраўды так, варта пачынаць з сябе, таму што гэтае жыццё, ну, мы жывем, як бы, і нам толькі рабіць яго больш комфортным. Ніхто за нас не будзе рабіць наше жыццё лепшым. І калі мы будзем проста сидзець і глядзець у бок пераменаў, то перамены не здаряцца, таму што перамены робяць людзі. Таму, канешне, так, варта пачынаць і сябе, і неяк абараняць і сябе, і свае правы, і самім намагацца быць такім, ну, больш, можа быць, актыўным, нават проста паставіць раскладку. Мірны беларус пытаецца у цябе, удакладняецца дакладней. Атрымліваецца, калі вось я правільна зразумеў, я магу запатрабаваць нават у таго самага даішніка гаварыць са мной на беларускай мове. Конечно. Ёсць закон аб мовах, дзе напісана, што любой супрацоўнік, ну, я не буду цытаваць, просто асобнасць у тым, што любой супрацоўнік любой арганізацыі абавязан валодаць абедзвюмі мовамі ў аб'ёме неабходным для выканання службовых абавязкаў. Вось. Таму, канешне, як бы, не, адзінае, што вы можете размаўляць па-беларуску, але закон не абавязвае яго адказваць вам па-беларуску, але вы можете напісаць на гэта скаргу. Таксама праверыць яго на профпрыдатнасць, таму што па закону аб дзяржаўнай службе ён павінен валодаць беларускай мовай. Але ніхто вам не можа перашкодзіць размаўляць па-беларуску. Ну так, мне-то, ну, вот вам, нам ніхто не можа забараніць гаварыць по-беларуску, але тут размова ідзе как бы патрабаваць, каб і вам адказвалі по-беларуску. Вот, правда, я колькі раз, калі сутыкаўся з падобнай сітуацыяй, чуў адказ: у нас 2 государственных языка. Ну, у нас вот вялікая праблема з тым, што калісьці зрабілі 2 дзяржаўныя мовы ў Канстытуцыі, і людзі, якія гэта рабілі, і людзі, якія адказныя за выкананне гэтага заканадаўства, і яны не ведаюць, што такое дзяржаўная мова. Увогуле, у нас няма такога закона, які тлумачыць, што такое статус дзяржаўнай мовы, ну, і не павінна быць, таму што гэта павінна быць у галаве. Ну, дзяржаўная мова – гэта мова, на якой павінны быць усе дзяржаўныя паслугі. Ад войска і адукацыі да кожнай паперкі, да кожнага бланку. Але вось гэтага разумення у нас няма. Ну, зато у іх добрае ёсць разуменне таго, што калі ў нас 2 дзяржаўныя мовы, то я маю права гаварыць па-руску, а па-беларуску как бы вот і ніхто не абавязвае мяне, таму што ў нас 2 дзяржаўных мовы, поэтому я магу ведаць адну. А ты, вот беларускамоўны, павінен ведаць і другую дзяржаўную мову, рускую. Вот. Яно неяк працуе в адзін бок. Неправільнае трактаванне закона, і гэта парушэнне Канстытуцыі. І проста запамінайце тых людзей, якія вам пра гэта кажуць, а лепш записывайце на дыктафон і неяк фіксуйце. І прыйдзе час, калі вы зможаце на них напісаць заяву. Аліна, я ведаю, што у вас зараз нарадзілася новая ідэя пашырэння нейкім чынам у іншай яшчэ прасторы, не толькі на розных дзяржаўных установах, але ў іншай прасторы пашырэння выкарыстання беларускай мовы. Што гэта такое? Што за ідэя? Мы вырашылі зрабіць такую кампанію «Е-мова», кампанію за беларускую мову ў інтэрнэце і пастарацца ахапіць тыя сферы, ну, просто чым людзі карыстаюцца, якімі там праграмамі, сайтамі і гэтак далей, просто каб людзі патрабавалі, каб там з'яўлялася беларускамоўная версія, калі гэта сайт, калі гэта кропачка на мапе, каб з'явілася назва па-беларуску і гэтак далей. І мы вось просто робім такія крокі, і кожны крок гэта беларуская мова вось у якімсьці онлайн-прасторы. Напрыклад, там крок першы гэта беларуская мова на Google мапах. І чалавек можа проста абраць кропачку і дадаць назву па-беларуску. Галоўнае, каб беларуская мова стаяла ў наладках Google.
і нават выправіць лацінку, калі яна там ёсць, тому што у нас лацінка ўвогуле вельмі дзіўная паўсюль напісана. І гэта сапраўды працуе. Вось мне апошні скрын, які трапляўся на вочы, што чалавек змяніў гэта этот РНПЦ ці як ён там спорту ў Менску, вось, ну, сапраўды змянілася. І я вось бачу, што людзі пішуць, што так атрымліваецца. Ну і вось так мы ахопліваем пакрокава розныя сферы, там мабільныя праграмы, онлайн-крамы, сайты лекарняў і медустановаў і гэтак далей. Ну і што, які вынік? Ну, калі можна сказаць. Людзі пішуць звароты сапраўды, і ўжо нават ёсць вынікі, напрыклад, там некалькі вытворцаў дадаюць беларускую мову на свае сайты, дзяржаўных вытворцаў, што цікава. Напрыклад, вось тое, што я казала пра выканкамы, што ўжо ёсць вынікі, хаця кампанія пачалася зусім нядаўна, што вось Віцебск і Брэсцкая вобласць дадаюць беларускую мову на свае сайты, хаця яна і так там павінна быць, першапачаткова, але вось прыходзіцца кампаніі рабіць. Ёсць там антывынікі, напрыклад, ОСБА, які недавно выпусціў гульню «Мова цудоўная», сказаў, што не плануе дадаваць беларускую мову на свой сайт, онлайн-краму. І, напрыклад, АВБай, гэта сайт, дзе можна там паглядзець, набыць машыну, такая ж самая гісторыя. Прычым яны далі такі адказ у стылі чыноўнікаў, там у нас 2 дзяржаўныя мовы, карацей, ось такі адказ. У нас 2 дзяржаўныя мовы, поэтому мова у нас будзе адна. Так, вельмі лагічны адказ. Я просто не разумею, чаму, быццам бы іх просто з нараджэння ў мозгу такое разуменне дзіўнае. Просто я не магу, як можна так зразумець, не магу зразумець, як. Напрыклад, там ёсць крокі, якія не толькі звароты і не толькі Google мапы, а яшчэ, напрыклад, ёсць крок за беларускую мову Instagram. Там мы просто прапануем скапіяваць пост, поставіць яго ў інсту з любой сваёй фотачкай і затэгаць як мага больш сторонак там сяброў, брэндаў, усіх, каго вы чытаеце. І фішка ў тым, што гэта вельмі лёгка зрабіць, і пост пра тое, што вось, хацелася бы бачыць больш беларускай мовы ў Інстаграме. І мне прыемна было, што я ўчора зайшла ў Інстаграм і пабачыла вось фотографа, якога я затэгала, з якім я сачу, які заўжды па-руску піша, што ён па-беларуску нешта напісаў. Таму, гэта проста такія маленькія вынікі, але яны прыемныя. І бы не было, вось мы не пачалі гэтую кампанію. Вярнуся крыху назад да папярэдняй тэмы. Ёсць просто пытанне. Журналист Гордон из Украины говорит, что пока не решен вопрос достойного уровня жизни народа, языковой вопрос не должен быть в центре внимания. Вы сгодны? Я не ведаю, чаму журналист Гордон, я думаю, у якога годны ўзровень жыцця асабістага ўжо вырашаны даўно, павінен для нас нейкія арыенціры ствараць. Тым не менш, сапраўды я чуў гэта і ад беларускіх палітыкаў напярэдадні той же самай выбарчай кампаніі 2020 года. У такім стылі у нас у эфіры выказваўся той же самы Віктор Бабарыка. Так вось, вы згодныя? Не, я вельмі не згодная, тому што, па-першае, вельмі лёгка вырашаць і тое пытанне адначасова, як гэта рабілі іншыя краіны, напрыклад, там Эстонія, Літва, Латвія. І гэта просто робіцца натуральным чынам. Па-другое, што тычыцца Віктора Бабарыка, ён яшчэ хацеў, я памятаю, інтэрв'ю і англійскую мову зрабіць дзяржаўнай. Гэта пра тое, што беларускія палітыкі не зусім разбіраюцца ў моўным пытанні. Вось, і таму не варта слухаць таго, хто не разбіраецца ў моўным пытанні. Магчыма, разбіраецца больш там у фінансавых пытаннях, гэта таксама добра для Беларусі. Але моўнае пытанне, яно складанае, і яно патрабуе таксама вывучэння. І варта не варта рабіць так, што ад пачатку якасны ўзровень жыцця, а пасля мова так не атрымаецца. І увогуле я магу сказаць больш, калі б у нас была адна дзяржаўная беларуская мова, мы бы і ментальна, і, магчыма, фінансава былі бы больш да её развязу, чым да Расіі. А зараз мы проста цалкам, вось большасць беларусаў, яны жывуць у медыапрасторы Расіі. Вось, і гэта таксама кепска, таму што адна мова, яна несе за сабой яшчэ і светапогляд, і нейкі культурны код, і гэтак далей. Таму якасны ўзровень жыцця адбыўся бы ўжо, калі б мы размаўлялі па-беларуску. Я ўпэўнена, што гэта ўсё ўзаемазвязана.
Ну так, сапраўды, я думаю, что, ну, па-першае, тут вельмі складана вызначыць, а які ўзровень жыцця ўжо можна сказаць, што ён годны, і варта ўжо пачынаць брацца за адраджэнне ці пашырэнне выкарыстання беларускай мовы. Што такі не стаіць развіццё на месцы, і сёння лічыцца годным адзін узровень жыцця, праз 5 гадоў гэта будзе другі ўзровень жыцця, так што так можна і не дайсці да таго, што сказаць, ну вот зараз ужо годны, можна ўжо, да, і за мову брацца. Ну так, это то же самое, что человеку заўжды не хапае грошай, колькі б грошай у яго не было. То же самое будзе з узроўнем жыцця. І ў выніку беларуская мова ўвогуле можа знікнуць, калі падыходзіць да гэтага, ну, вось так. Таму варта просто, каб адныя спецыялісты, як у нармальнай краіне, як бы, ну, у нас же просто людзі, якія вылучаюцца на пасаду прэзідэнта, яны хочуць разбірацца ва ўсім і адказваць за ўсё, як, ну, той, хто зараз займае гэтую пасаду. Але насамрэч павінны адныя спецыялісты займацца моўным пытаннем, а іншыя спецыялісты ў гэты час займацца пытаннямі эканомікі. І ўсё будзе развівацца паступова, покрокава і адначасова. Зразумела, наш глядач пад нікам Максім пагаджаецца, пачнем з сябе, піша Максім. Максім, а ваш інтэрфейс, налады яго на якой мове? Спадзяюся, па-беларуску. І вы бачыце беларускія загалоўкі да нашых YouTube стрымаў. Хвіліначка такое, ну, как бы, можа быць жартаў, ну і можа быць падысці да таго, каб нагадаць усім падпісвацца на наш YouTube канал. І я думаю, што далучацца да... Слухай, я нават не ведаю, ці бяспечна ці небяспечна казаць да ініцыятывы Аліны Нагорнай пра вот гэтыя ўсе там, што вы зараз робіце. Да кампаніі «Емова», інфармацыю пра якую можна пачытаць на старонках «Умовы для мовы» у соцсетках. Кампанія гэта яшчэ не рызыкоўная, как бы, такая саманазва, тому что вот я сачу за тым, что любая ініцыятыва, любое нейкае такое, можа быць, спроба згуртавацца вакол якога-небудзь пачынання, яно фактычна адразу трапляе у поле зроку нейкіх там так званых праваахоўных органаў, і невядома, што чакаць. Так, тут вельмі складана за ўсім усушыць, насамрэч, усе гэтыя, ну, это, конечно, дзіўна, цікава і складана, і просто недарэчна все, што тут адбываецца. Але я думаю, што пасля людзі, якія будуць пісаць дысертацыю па пытанні права ў 20-х годах у Беларусі, просто напішуць бліскучыя працы. Ну вось, Максім пагаджаецца, што інтэрфейс у яго на беларускай мове. Ну дзякуй, вот бачыце, чалавек пачаў з сябе. Мірны беларус піша, не пагаджуся, у нас нават звычайныя хатнія гаспадыні вельмі адукаваныя, нават звычайная хатняя гаспадыня вельмі адукаваная, мілая жанчына, якая ведае мовы. Ну, ведае мовы, сапраўды. Праўда, расійскую і ангельскую яна ўсё-таки ведае трошачку лепш, чым беларускую, хаця насамрэч з гэтай хатняй гаспадыняй усе здагадаліся, пра якую ідзе размова гаспадыню. Это тая, што вельмі умее добрыя котлеты пячы. Вот, яна по-беларуску гаворыць добра, не адзін раз мы з ёй гаварылі не в эфіры, а па-за яго межамі. Безумоўна, ёсць пэўныя там недасканаласці, але, як казаў Олег Трусаў, не саромейся, не можаш гаварыць на чыстай беларускай мове, лупі на трасянцы, нормально. Варта просто пачынаць размаўляць, а калі чалавек пачынае нешта новае рабіць, канешне, будуць памылкі. Таму трэба просто прыняць, што будуць памылкі, і просто гэта рабіць. І ўсё. З'явілася класная пляцоўка, дарэчы, я пра яе нават 2 разы пісала сама, таму што, ну, гэта класная ідэя, ёсць такая пляцоўка «Вольная мова». І там людзі онлайн размаўляюць просто на розныя тэмы. Ну, розныя абстрактныя тэмы, там аптымізм, коцікі, любімыя фільмы і гэтак далей. І вось так людзі вучацца размаўляць па-беларуску. І сапраўды, ну, вось класную рэч прыдумалі, можна далучацца да яе. Да размоваў гэта бясплатна. Просто трэба знайсці сайт «Вольная мова», зарэгіцца і далучыцца да якой-небудзь гутаркі. Дмитрий Веремеенко чамусьці пишет, что национализмы всегда плохо,
Откуда вещает это так называемое радио и кем оно финансируется, на что живете? Цікава, что вот неяк так спалучаются усе гэтыя пытанні у адным уяўленні, то есть нацыяналізм, адкуль вяшчае радыё і на што кім фінансуецца. Так вот, нацыяналізмы можа быць і дрэнна, але глеючы які нацыяналізм. Ўсё ж такі нацыяналізм гэта любоў да нацыянальных каштоўнасцяў, не блытаць з нацызмам, фашызмам і ўсім астатнім, што зараз вельмі добра праяўляецца на рускам языке у той же самой России і у Беларусі под уздзеяннем пэўных сіл, якія лічаць сябе пераможцамі. Аліна, давайте, можа быць, да таких пэўных падвядзенняў вынікаў гэтага года, вот асабіста для сябе, скажем, як бы вы гэты год назвалі, вот якім бы вы палічылі самымі галоўнымі яго дасягненнямі для сябе асабіста і для той справы, якой вы займаецеся? Я бы сказала, што гэта быў год кантрастаў, таму што ён быў адначасова вельмі складаным, шмат выпрабаванняў, але і вельмі цікавым у гэты ж самы час. Асабіста для мяне і для справы пашырэння ўжывання беларускай мовы мне, напэўна, самае важнае, што я зрабіла, гэта кніжка «Мова 404», таму што я хацела, каб людзі даведаліся, з чым сутыкаецца чалавек, які размаўляе па-беларуску ў Беларусі, таму што нельга проста вырашыць праблему, пра якую людзі не ведаюць. Трэба, каб людзі пра яе ведалі. І я бачу, што пра яе напісалі нават рускамоўныя СМІ пра гэтую кніжку, і людзі там здзіўляліся, там пісалі шмат каментараў. Гэта класна, што вось людзі, якія не задумваліся пра гэта, даведаліся. І для мяне гэта самае каштоўнае. І я вось у наступным годзе планую працягваць распавядаць пра гэтую кніжку. Ужо з'явіліся людзі, якія пачалі перакладаць яе на нямецкую мову, і мы хочам, каб пра дыскрымінацыю беларускамоўных у Беларусі пачалі размаўляць за мяжой. Гэта вось моя мэта на наступны год зрабіць так, каб пра яе даведаліся і за мяжой таксама. Таму што у нас такая традыцыя, калі пра нешта беларускае пачынаць размаўляць за мяжой, яно становіцца важным і для нас. Ну так, сапраўды, вот дзіўная такая рэч. Спачатку гэта становіцца папулярным дзесьці за мяжой, тады беларусы апамятваюцца і кажуць: о, сапраўды, гэта ж вось наша, гэта ж такое шыкоўнае. Так. Аліна, я ведаю, што былі ў вас цягам гэтага года, пэўныя, так сказаць, непаразуменні з рознымі структурамі. Ці вырашылася гэтае пытанне, ці пакінулі вас у спакоі? Я думаю, што гэта у нас цягам жыцця, гэта непаразуменне. Проста у апошнім годзе і перад апошнім гэта непаразуменні сталі больш такімі відавочнымі, і іх стала шмат проста. Пытанне насамрэч не вырашылася, таму зараз мы вандруем па Беларусі, глядзім нашу цудоўную краіну, уже пабывалі за апошнія паўгады ў 40 раёнах. Зараз у гэтай сітуацыі ўсё адно можна некуды выязджаць. Я маю на ўвазе не просто там павандраваць, паглядзець нейкія там мясціны і архітэктурныя помнікі, а можа быць і правесці якую-нибудь там сустрэчу з людзьмі, расказаць пра важнасць выкарыстання беларускай мовы і гэтак далей. Наконт сустрэчы, вядома, можна нешта правесці, але, канешне, пісаць гэта трэба па сарафаннаму радыё, прычым вельмі такому цэнзураванаму сарафаннаму радыё, каб не трапіла ні таму, каму не трэба. Можна, канешне, усё можна рабіць. Вядома, што гэта рызыкоўна, вядома, што мы з Ігорам абралі такі складаны шлях застацца ў Беларусі і працягваць нешта рабіць, але гэта магчыма, і наш прыклад гэта паказвае. Зразумела. Аліна, і на завяршэнне нашай размовы, можа быць, некалькі словаў пажаданняў беларусам у Новы год. Я, канешне, жадаю беларусам у новым годзе яшчэ засталося 1,5 дні старога году.
пачаць абараняць свае правы, абараняць сябе, не глядзець у бок пераменаў, а ісці ў гэты бок. І хаця б можна далучыцца да той жа кампаніі «Емова» і проста нават даслаць адзін зварот, і часам адзін зварот можа нешта змяніць да лепшага ў нашым жыцці. Таму што гэта патрэбна нам усім. Дякую вялікі. Светлана Банкарова, прывітанне, Віцебск вітае, пісаць на мове лягчэй, адсылаю паштоўкі палітзняволеным на беларускай мове. Сапраўды, бо людзям прыемна чытаць паштоўкі, асабліва тым, хто знаходіцца за кратамі, самымі цёплымі пажаданнямі і вітаннямі да ўсіх слухачоў Еўрарадыё, да ўсіх беларусаў. Аліна Нагорная і Зміцер Лукашук. Дзякуй вам за тое, што былі з намі. Дзякуй, Аліна, за тое, што вы разам з Ігорам Случыкам робіце. Я думаю, што ўсё ж такі веру ў тое, што будзе лепш сітуацыя і ў краіне, і з мовай увогуле. Ну, а ўсім нашым гледачам нагадваю, подписывайтеся на наш YouTube канал. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Аліна Нагорная і Зміцер Лукашук былі з вами в эфіры.